Добрый день усім добрым людям. Сегодня я хочу похвалиться вот таким подарунком, які нам дядька Олесь презентовал у якости подяки за працу. Тут все, что треба, ну не все, а шмат чаго, что треба столяру. Тут, калі глядзець на гэты вось малюнок, бачыце, тут ёсць у нас арганайзер, адмысловы такі уголок, рулетка, фломастеры, каб пазначаць, і атрасны дыск. Зараз мы гэту прыгажосць адчынім і паглядзім, што там і як там усярэдзіне. Ну, вельмі цікава. Прыгожы чахол знялі, тут у нас скрынка чырвоненькая і ўсюду адзнакі, што гэта Мілуокі. Першае, што нам трапляе, гэта рулетка. Рулетка, я такую упершыню бачу. Такая рулетка незвычайная, яна вялізная, перш-наперш. Тут розныя становішчы ў яе. Ну, паглядзім ужо пазней. Пасля рулетачкі, упаковачка. Ось, гэта адмысловыя маркеры, каб пазначаць. Так, гэта атрасны дыск Мілуокі. Вельмі танюткі. Гэта тут у нам расказвае пра розныя кейсы сістэмы захоўвання рыштунку і ўсё астатняга. У тым сэнсе, што трэба набываць яшчэ і яшчэ торбачкі. Все для будаўнікоў. А вось гэты, як кажуць, з крыла Боінга зроблены адмысловы уголок. Гэта каб страпільную частку пазначаць, калі робіш усё на свеце. О, якая таўшчыня, можна нават галіцца. Ну, я жартую. Да, и всякие померы тут у нас в сантиметрах. Вот всякие. Ну, он такие важкі. Гэты, ой, усей. Разумела. Ну, и кейс. Бокс. Такие вот я бачу упершыню. Такие он фирмовый, дизайнерский. Тут такие ручки у яго адмысловыя, моцныя. Ну і сюды кладзі што заўгодна. Якія хочаш шрубы і даўгія. Ну, гэта хутчэй усяго сартавік такі. Прычым, бачыце, тут і такая гумка уплатняльная. Каб ён не проржавела нічога, не баіцца вільгаці. І вельмі якасныя вось гэтыя закрылкі. Ось. Так выглядае. Вось такі падарунак. Ну што ж, мы ўдзячны пану Олесю за яго падарунак. Будзем карыстацца вось гэтым Мілуокі. Ну, я мяркую, што ён для ўсіх будаўнікоў, хто займаецца трошку будоўляй, але ўсе дома такое павінна быць якаснае. Усім усяго найлепшага. Пакуль.